Усім прывітання, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмярковаем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і сённяшняе абмеркаванне мы пачынаем з нашым госцем, які вось таксама толькі што вярнуўся са сваіх камандзіровак і сустрэч. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, сябра координацыйнай рады Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, спадар редактор. Вітаю усіх гледачоў. Так, сапраўды вярнуўся з длительнай загранкамандзіроўкі. Але дзесьці тут таксама блізка да праўды. Дарэчы, давайте з гэтага і пачнем. Адкуль вярнуліся? Дзе былі? Якія былі сустрэчы? У Вільні сустракаўся, перадусім быў прыём пасольства Злучаных Штатаў Амерыкі. Мы ведаем, што пасольства Злучаных Штатаў Амерыкі, якое акрэдытаванае на Беларусь, працуе з Вільні, таму трэба было абавязкова наведаць, правесці размовы з амерыканскімі дыпламатамі. Шмат літоўскіх палітыкаў, зразумела, было амбасадараў розных краін, Фінляндіі, Францыі, так што такая вельмі добрая камунікацыя. Сустрэўся таксама з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў, тым з Паўлам Северынцам мелі мы сустрэчу, так што была добрая нагода паразмаўляць у тым ліку, як выглядае сёння дэмакратычны рух, які ў нас ёсць сумесныя планы, чым адзін аднаго падтрымліваем. Для мяне гэта было таксама асабіста вельмі важна. Вось бачыце, як склалася. Сустракаўся у тым ліку з Паўлом Северынцам у Вільні, а сёння яны фактычна сышліся ў эфіры Еўрарадыё, таму што пасля нашай размовы са спадаром Паўлам у нас жа ў эфіры, праўда, у запісу будзе праграма «Ідэя X» з Паўлам Северынцам. Вось такія яны супадзенні, як кажуць. Спадар Павел, можа быць, прывезлі якія-небудзь інсайды з амерыканскай амбасады? Што там чуваць з гэтым беларуска-амерыканскім трэкам, з Коулам, з вызваленнямі? Адзінае, што магу сказаць, таму што мне здаецца, што шырэй, можа, не маю права расказваць публічна. Прабачце, бо гэта вельмі такая далікатная справа, калі мы кажам пра вызваленне палітзнявольных. Адзінае, што магу пацвердзіць, амерыканскі бок пацвердзіў, што размовы працягваюцца, не спыняюцца, і амерыканскі бок далей намагаецца вызваляць палітычных зняволеных у Беларусі. Гэта важна, мы абмяркоўвалі таксама, з нашага боку, я мог сказаць, што мы прадстаўляем нашу стратэгію дэмакратычных сіл. Вы ведаеце, гэтых два накірункі адначасова, які павінны працаваць, амерыканскі і еўрапейскі, калі амерыканцы, выкарыстоўваючы назапашаны інструмент санкцый, пра гэта таксама была размова, спрабуюць спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, дай Божа, і я перакананы, што амерыканцы дастаткова сілаў вызваліць усіх, а еўрапейцах мы просім, каб яны выкарыстоўвалі свой санкцыйны інструмент для сістэмных зменаў у палітыцы рэжыму Лукашэнкі, дзеля таго, каб мы прыйшлі да круглага стала, селі, дамовіліся. Учора, дарэчы, я чытаў аднаго палітыка, які публікаваў у твіце, што трэба ўцягнуць еўрапейска-амерыканскі трэк. Я катэгарычна супраць. Лічу, што гэта вельмі памылковая стратэгія. Для нас, безумоўна, важным з'яўляецца вызваленне ўсіх палітвязняў. Гэта адна з важнейшых накірункаў працы і кабінета, і офіса Ціханаўскай, і Координацыйнай рады, усіх палітыкаў, якія актыўныя, гэта адназначна, гэта без дыскусій. Але для нас важная стратэгічная мэта, это змяніць сітуацыю ў Беларусі. Калі мы ў адзін кошык будзем скідваць усе аргументы, якія маюць і амерыканцы, і еўрапейцы, то мы не дасягнем вось менавіта гэтай стратэгічнай мэты, каб прыйсці да больш сістэмных зменаў нашай краіны, каб адбыўся круглы стол. Я перакананы, што у амерыканцаў дастаткова інструментаў, перадусім санкцыйных, мы учора трошки таксама пра гэта казалі, санкцыйных інструментаў, каб націснуць на Лукашэнку і дамагчыся гэтага. І яшчэ мы ўсе з вами ведаем, што Трамп праводзіць нестандартную дыпламатычную палітыку. І вось якраз такі нестандартныя метады таксама могуць быць скарыстаны амерыканскім бокам. Я веру ў тое, я трошки не разумею, па што, калі прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі і званіў Лукашэнку з барта нумар 1, пазней True Social пісаў публікацыю аб тым, што ён чакае вызвалення 1500 закладнікаў у Беларусі. Лісты, запрашаў яго на саміт міра, Савет міра і гэтак далей. Я лічу, што тут давайте дадзім права амерыканцам завершыць гэта. Я упэўнены, што сілы хопіць і таланта дыпламатычнага гаспадара Коула, спецыяльнага прадстаўніка, вельмі шмат. І яго прамая сувязь з прэзідэнтам Трампам. Я лічу, што яны здольныя гэта зрабіць. Веру ў гэта. Спадар Павел, як сапраўдны дыпламат, так мягка сказаў, чытаў у аднаго палітыка. Гэта быў допіс Валерыя Кавалеўскага, і дзе ён таксама выказаўся з нагоды вызвалення 32 чалавек, якой вось 28 чалавек, і сказаў, што вось мы працягваем працу, важна было б далучыць да гэтага еўрапейцам. На што адказаў Коул? Згодны.
То бок вы... незразумела, на што ён сказаў згодны. Давайте так, ён падзякаваў за працу, там за тое, што вызвалены, там некалькі тэзісаў было, таму на што сказаў згодны спадар Коул, я не ведаю, але ўсё ж таки, калі мы уже так публічна размаўляем, то яшчэ раз я хацеў бы прасіць спадара Коула чуць і нашу стратэгію аб'яднанага пераходнага кабінета. Я не прадстаўляю стратэгію Паўла Латушкі. Так, я падтрымліваю, мы з'яўляюся адным з распрацоўшчыкаў гэтай стратэгіі, але гэта стратэгія, якая прынята аб'яднаным пераходным кабінетам і офісам Светланы Ціхановскай. Амерыканцаў мы просім і дзякуем і просім зрабіць усё, каб вызваліць усіх і спыніць рэпрэсіі. Яны это дакладна разумеюць, бо на гэтым жа тыдні зноў было колькі асобаў прызнаны палітычнымі зняволены ў Беларусі. А еўрапейцаў мы просім, калі Лукашенко стукаецца ў іх дзверы, а ён там дэкларатыўна, як мы бачым, яны пастаянна заяўляюць, там сакрэта намеснік міністра замежных спраў, што да, у нас ёсць камунікацыя, вось Макрон званіў. Вось тут мы просім еўрапейцам даваць адназначны адказ. Без нас не можа вырашацца лёс беларускага грамадства, беларускага народа, Беларусі, без нас, без грамадзянскай супольнасці, без дэмакратычных сілаў, без голаса беларусаў, і еўрапейцы павінны даць гэты адказ Лукашенку. Круглы стол і сістэмныя змены, не касметычныя. Хопіць, это ўжо было 5 разоў. 5 разоў гісторыі Лукашенко да было. Ну што мы будзем так па коле хадзіць? Ну хтосьці верыць у тое, што калі амерыканцы, і дай Божа, вызваляць усіх, што праз паўгода ў нас зноў не з'явіцца палітзняволеныя, калі не зменяцца умовы жыцця грамадства. А яны не зменяцца. Лукашенко ж не адменіць усе гэтыя законы, правильно? Ён можа прыпыніць практыку выкарыстання прымянення крымінальнага права. Ён можа прыпыніць, але калі само гэта крымінальнае права уже настолькі антыграмадзянскае, да, настолькі, не буду казаць, нават антыдэмакратычную, заўсёды так было, што там жа ж ні ўлева, ні права не можна пайсці. Чалавек будзе заўсёды хадзіць па лезвію брытвы. І ў кожны момант зноў будуць з'яўляцца палітзняволены. Так мы за што змагаемся? За вызваленне, але і за сістэмныя змены. І вось наша просьба да амерыканцаў, я пра гэта казаў таксама амерыканскім дыпламатам. І, в прынцыпе, якая рэакцыя? Скажыце, мне больш нават цікава так, вот вы як дыпламат, як ацэніце, ваши ацэнкі, у чым усё ж таки праблема ці асноўныя перашкоды, якія прымусілі да затрымкі вось гэтага трэка? Бо Коула мы чакалі ўжо калі? 1,5 месяца таму, што ён прыедзе. Яшчэ раз, амерыканскі бок пацвярджае, што затрымкі няма. Ідзе працэс, праца ідзе, лепш праца, працэс, такое слово, да? Але гэта цяжка размаўляць, я тут не буду казаць ад імя амерыканцаў, але Лукашенко, ён уже мае велічэзны досвед гандлю з захадам, да? Гандлю жывым таварам, прабачце, што выкарыстоўваю гэта слово. Лукашенко хоча атрымаць максімум за вызваленне людзей. І вось пра гэта, я думаю, зараз ідзе размова. Ён разумее, што тыя санкцыі, які знялі амерыканцы, без еўрапейскіх крокаў, яны не настолькі эфектыўны, на што ён разлічваў, да? Напрыклад, транзит калія не атрымліваецца, да? І што тады змянілася? У прынцыпе, нічога. Змянілася, конечно, тое, што не будуць баяцца заключаць кантракты іншыя краіны, іншыя фірмы з рэжымам Лукашэнкі па пастаўкі калійных угнаенняў, бо не будуць баяцца вторічных санкцый, да? Ты, якія Злучаныя Штаты могуць прымяняць, бо гэта як бы адкідывала людзей, адштурхоўвала кампаніі ад заключэння гэтых сделак, бо баяліся кампаніі, што пазней амерыканцы могуць пакараць за тое, што яны гандлююць беларускім які знаходзяцца пад санкцыямі Злучаных Штатаў Амерыкі. Што змянілася з Белавіяй? Ну да, Лукашенко, я думаю, марыў пра тое, што праз Белавію пачнуць ісці запчасткі для расійскіх авіякампаній. Мы учора чыталі, што 20% усяго авіяпарку Расійскай Федэрацыі стала колам. Іх няма запасных часткаў, да? Но это не атрымліваецца, бо ёсць санкцыйны кантроль. Амерыканцы кантралююць і даюць толькі Белавію, да? Ён разлічваў, што гэта даць магчымасць яму паляцець у Еўропу, а еўрапейцы не хочуць. Глядзіце, вось сёння навіна. 232 мігранты штурмавалі латвійскую граніцу. 232. Это гібридная агрэсія. І што? Лукашенко думае, ці яго там Ігор Сакрэта, намеснік міністра замежных спраў, или там Снапков, які сказаў, глобальны палітык Лукашенко. Гэты глобальны палітык, што ён думае, што еўрапейцы зменяць палітыку, калі ты будзеш працягваць такія дзеянні? Не зменяць. Не зменіць. Што? Латвія зараз пад мацнейшым ударам вось сёння была. 232 асобы. І таксама ёсць пагрозы пашырэння агрэсіі, нейкіх таксама нестандартных дэстабілізуючых дзеянняў з боку Расійскай Федэрацыі ў адносінах да еўрапейскіх краін. Таму з ім цяжка зараз размаўляць. Даволі ён хоча атрымаць, я разумею, шмат, ён хоча зняць як мага больш санкцый, і ён хоча. І вось тут спадар Валерый Кавалеўскі кажа тое, што хоча Лукашенко. Лукашенко вельмі хоча, як і спадар Кавалеўскі, каб еўрапейцы ўвайшлі ў гэты дыялог. Каб зняць ужо еўрапейскі санкцый. Не, мы супраць.
Мы супраць, наша пазіцыя кабінета, мы супраць. Ну, пазіцыя кабінета яна вядомая, і ваша пазіцыя таксама, але пазіцыя-то еўрапейцаў можа змяняцца. Вот калі паглядзець, вось вы прыехалі з Вільні, гаварылі з літоўскімі палітыкамі. Я читаю навіны і пра тое, што новаабраны прэм'ер-міністр так абцякальна кажа наконт того, як супрацоўнічаць, не супрацоўнічаць з рэжымам мінскім. Асобныя палітыкі літоўскія таксама кажуць, што не ўсё там толькі чорна-белае, трэба нешта вот все ж таки вызначацца. Ці магчымыя змены, нейкі перагляд? Ну, слушайте, идут, конечно, коммуникации. Council Conclusions – это заключение Европейского Союза, які на сённяшні дзень абавязваюць все краіны Еўрапейскага звязу праводзіць адзіную палітыку адносіных да рэжыму Лукашенко, працягваюць дзейнічаць. У гэтых Council Conclusions прописано, што павінен зрабіць Лукашенко. І мы можем пералічыць яшчэ: спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, гібридную агрэсію, падтрымку агрэсіі Украіны, дэмакратызацыя, там, ну і гэтак далей. Там все гэта прописано. Ёсць таксама у Council Conclusions пункт 10, дзе прямо написано, что Еўрапейскі Союз заклікае, а гэта рашэнне ўсіх кіраўнікоў дзяржаў Еўрапейскага Союза. Еўрапейскі Союз заклікае улады ў Беларусі пачаць інклюзіўны дыялог з беларускім грамадствам. Пазней дзеля таго, каб прыйсці да дэмакратычных выбараў. Нават калі мы сёння будзем лічыць нерэалістычным прыйсці да дэмакратычных выбараў з Лукашэнкам, але грамадскі дыялог, вось гэта першы пасыл, першы крок, які павінен пачацца. Таму, конечно, зараз ідуць эти контакты. Дарэчы, там прописано ў Council Conclusions, што краіны заставляюць за сабой права праводзіць тэхнічныя кансультацыі. Шчыра скажу так, яны кажуць, што да, это тэхнічныя кансультацыі. Я не лічу так. За свайго досведу дыпламатычна, як было і пасол, калі сустракаюцца прадстаўнікі палітычных дэпартаментаў, краінавых дэпартаментаў, лепш сказаць так, вось дэпартамент, напрыклад, усходняй Еўропы, да? Сустракаецца дырэктар ці намеснік дырэктара з калегай у Мінску. Гэта палітычныя кансультацыі, бо міжміністэрскія кансультацыі на ўзроўні МЗС праводзяцца, як правіла, менавіта на гэтым узроўні, на ўзроўні дырэктароў ці намеснікаў дырэктароў дэпартаментаў. Выключэннем з'яўляецца, калі на ўзроўні намеснікаў міністра замежных спраў. Ну, может быть такая гульня, что, конечно, Лукашенко хоча подвысіць статус гэтых кансультацый, таму укидывая у гэтай, як кажуць еўрапейцы, тэхнічнай сустрэчы, але все ж таки это палітычная сустрэча, укидывая на гэтай сустрэчы намесніка міністра замежных спраў сакрэту. Каб прадэманстраваць, глядзіце, ўжо пачалі на такім узроўні у нас контакты. Гэта такая, ну, дыпламатычная гульня. Трошки наши партнеры не кажуць тое, што рэальна з'яўляецца, а тут і Мінск хоча выкарыстаць гэта са свайго боку, сваіх палітычных інтарэсах. Ну, фактычна уже і французы былі, атрымліваецца, і італьянцы былі, немцы былі, мы бачылі, да? Палякі былі, да? Вось, яшчэ там хтосьці збіраецца. Ну, з іншага боку, тут лагічна, яны хочуць прамацаваць сітуацыю. Яны хочуць атрымаць фідбэк. Так а што, ўсё ж такі склонен рэжым, схільны на тое, каб пайсці на змены. І той фідбэк, які мы, напрыклад, атрымалі ад Брусселя, вось калі была дэлегацыя брусельская, ну тут яны настойвалі, што тэхнічна, я можа пагаджуся, гэта такія стады візіты, якіх як глядзяць, як працуюць місіі еўрапейскія. Наколькі я зразумеў ад нашых крыніц, што рэжым не схільны мяняць палітыку. Ён не схільны. Ён яшчэ раней, можа, расказваў эфіру Еўрарады пасля паседжання кансультатыўнай групы Беларусь, Еўрапейская камісія, тады было сказано, што часовым павераным у справах Беларусі ў Брусселю было сказано, што павінны зрабіць. Спыніце рэпрэсіі, вызваліце ўсіх, спыніце гібридную агрэсію, спыніце падтрымку агрэсіі супраць Украіны. Ён вярнуўся праз 2 дні і сказаў не. Ну, вось пакуль рэжым стаіць на гэтым, значыцца, трэба ціснуць больш. Бо была размова і са спадарнай Кая Калас, еўрапейскай камісарыі, таксама гэта ўзгадваў. Калі спытаў, ну калі он не будзе мяняцца, што робім? Яшчэ больш ціснуць. Бо контакты, спробы былі. Вось нават калі хтосьці скажа, мы супраць дыялога Еўрапейскага Саюза з Лукашэнкам. І ўжо прайшлі гэтыя контакты. І фідбэк негатыўны. Негатыўны. Ён не хоча мяняць палітыку. Значыць, што трэба рабіць? Больш санкцый. Еўрапейскі Саюз на гэтым тыдні зрабіў заяву. Мы будем працягваць санкцыйную палітыку адносіных да рэжыму Лукашенка. Пакуль, я думаю, згода у ўсіх краін Еўрапейскага Саюза ёсць. Як будзе развівацца сітуацыя з Літвой? Ну, я думаю, што тут, конечно, трэба, можа, з Денісам Кучынскім паразмаўляць. Ён дырэктар офіса, ён там камунікуе вельмі шырока з палітыкамі літоўскімі. Будзе залежаць, я думаю, ад таго, хто стане міністрам замежных спраў. Калі спадар Будрыс, ну, я спадзяюся, ён не зменіць палітыку, таму што яго даволі прынцыповая палітыка ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Это будзе ўжо іх кааліцыйнае пагадненне. Я думаю, там унутры яны ж таксама будуць прагаворваць стратэгію і тактыку ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі.
Ну, будем безумоўна назіраць на наступным тыдні. У нас павінен быць у эфіры палітычны філосаф Мажэйкі з Гінтаўтас. Мы з ім абмяркуем усе гэтыя падзеі, змены, якія адбываюцца у літоўскім урадзе, магчыма, і ў літоўскай знешняй і ўнутранай палітыцы. Ну, тым не менш, пэўныя змены, безумоўна, ёсць. Але і рэжым, безумоўна, спрабуе намацаць, вот як вы слушна кажаце, нейкія там кантакты, там ці што, якія змены ёсць. І тут адбываецца пасяджэнне Рады бяспекі ААН, і выступае Дабкюнас. Не, это Дабкюнас выступал на посткоме АБСЕ. АБСЕ, да. Выбачаюся, помылился. И как вы оцениваете? Это что, как-то не дошли отповедные месседжи? Ці вот як тлумачыць? Человек хочет застаться яшчэ на год на контракт. Ён уже працуе фактично 6 гадоў. Его прызначылі каля 9 жніўня, там, дословно, дзень ці пасля дзень. Так что ён яшчэ змог уручыць даверчыя лісты як амбасадару Аўстрыі. Ну, а у міжнароднай арганізацыі, в принципе, прымаюць беларускіх представников режима Лукашенко. У ЮНЕСКО ёсць же Амбразевич, і у ОБСЕ, значит, ёсць Дабкюнас. Ён хоча яшчэ контракт. Ну, 2 аўтамабілі высокого класса, усе новые, да, водитель, загадчы гаспадаркі, комендант, да, обслуга, вельмі добрый заробак. Я думаю, он зарабляе там з надбаўкамі, он же яшчэ амбасадар у іншых краінах, ну так, 5-6 тысяч евро. Рэзідэнцыя, якая на палову аплачваецца, у тым ліку палова камунальная, там, ну, там па метражу ідзе, камунальныя плацежы. Ну, добра быць амбасадарам. Па якую халеру ему ехаць у Беларусь? Ну, яго варыянт, наколькі я разумею, прадпенсійны, он можа на пенсію пайсці, но за беларускую пенсію нават былога амбасадара не пашыкуеш. Ну, лепш жыць у Вені, цудоўны горад, правда, цудоўная еўрапейская сталіца. І вось трэба выслужвацца. Я здзіўлены, бо гэты чалавек сям'і Янкі Купалы. Яго бацька быў начальнікам аддзела тэатру ў міністэрстве культуры. Яго маці была дырэктаркай дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы. Андрей Вадимович, Андрей, что ты робіш? Ты у тебя сумленне ўвогуле ёсць? Ён называе там Зеленскага пад крэкам, да? Там такія абразы ідуць, да? Такая хлусня. Ну, зразумела, што дыпламаты хлусяць. Хлусяць кожны дзень. Але хлусяць у інтарэсах сваёй радзімы. Ты лічыш, што вось гэтая хлусня, якую ты казаў на пастаянным камітэце АБСЕ, у інтарэсах нашай радзімы? Но некоторые дыпламаты, з якімі я камунікаваў пасля 22 года, мне казалі, мы застаемся дзеля таго, каб захаваць суверэнітэт Беларусі. Вы такім чынам захоўваеце суверэнітэт Беларусі ці падстаўляеце Беларусь? Я лічу, што падстаўляеце. Да. Ну, але сапраўды вы маеце рацыю. Это было, я думаю, па даручэнню Ражынкова зроблена. Гэта стыль Ражынкова, дарэчы, бо там бачна, памятаем яго лісты, памяці, он літоўскаму народу там пісаў двойчы, там абражаў урад Літвы, адзін, другі. Зараз, я думаю, можа, не будзе абражаць урад, паглядзім, да? Трэці раз, можа, прыйдзецца абражаць. А народ-то добры, і вось гэта стыль Ражынкова. І тут атрымалася, правда, не скаардынавана. Лукашенко не прызнае адказнасці Украіны за гэты дрон. І он же не прамовіў гэта, да? І как яны кажуць, украінскай вытворчасці, да? Тое самае сказаў Рыбакоў. Рыбакоў выступаў на Савеце бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. І ён сказаў, дрон украінскай вытворчасці. І хтосьці спрабуе Беларусь уцягнуць у вайну. Пытанне да Валентина Рыбакова. А хтосьці гэта хто? Хто спрабуе? Калі украінскае паходжанне, вы не кажаце, што это Украіна, што это украінцы зрабілі, а хтосьці спрабуе, значыць, это расійская правакацыя. Яны фактычна гэта прызнаюць. Вось, і тут і Лукашенко таксама не абвінаваціў Украіну. З аднаго боку, гэта страх, ён не хоча абвастраць з Украінай. Вось цікава, як ён адрэагуе на учарашнюю інфармацыю ад Вадзіма Кабанчука, майго калегі па кабінеце, што рэтранслятары знішчаны, да? І я, наколькі разумею, ёсць дакументальнае пацверджанне гэтаму. Вось, як он на гэта адрэагуе. Так што тут ён не хоча абвастраць, а з другого боку, я думаю, што і нема доказаў, каб даказаць, што гэта зрабілі украінцы. Дарэчы, вось, спадар Павел, добра, што вы вот так троху перакінулі, ну, па-першае, гэтую інфармацыю, якую агучыў Вадзім Кабанчук яшчэ ў панядзелак, у нас у эфіры агучваў украінскі ваенны эксперт Іван Ступак. Праўда, ён сказаў, што 3 з 4 рэтранслятараў былі адключаныя з дапамогай украінскага боку, ён так мякка сказаў. Але сыходзячы са словаў Сырскага, гэты адзін, які там нібыта быў адключаны беларускім бокам, потым запрацаваў, і украінцы і яго адключылі па сваёй ініцыятыве. Але гэта інфармацыя вот была агучана, ну так, ужо гучна прадстаўніком кабінета Кабанчуком. І ўзнікае пытанне, а чаму гэта не прагучала
с украінскага боку, ну скажем так, афіцыйна, что вы не паслухаліся, вы на наш ультыматум не адрэагавалі, мы зрабілі тое, пра што папярэджвалі. Ці Украіна как бы абрала Кабанчука сваім ретранслятарам? Ну, ён не ретранслятор, не, давайте не будем так выкарыстоўваць такіх слоў. Я думаю, что гэта... Не, ну это палітычна выглядае тады вельмі так, ну, сур'ёзна. Это выглядае, што яны успрымаюць кабінет аб'яднаны пераходны як суб'ект палітычны. Вот я таму і кажу. Суб'ект, які прадстаўляе інтарэсы беларускага боку, беларускага грамадства, і таму в рамах узаемадзеяння, ну, я не ведаю, это, я думаю, Вадзім лепш адкажа, я разумею, узаемадзеяння нашага паміж украінцамі, Кабанчук атрымаў гэту інфармацыю і агучыў эту информацию. Мне даецца, что это вельмі добра. Это добра пазіцыянуе і прадстаўніка по абароне, значит, у яго ёсць добрыя контакты з украінскім бокам, з военным украінскім бокам. Гэта добра пазіцыянуе ўвогуле і аб'яднаны пераходны кабінет. Гэта працяг нашага супрацоўніцтва. Я могу пацвердзіць, што з карэнцыйным штабам, які адказвае за абмен военнапалоннымі, мы таксама знаходзімся ўжо такой у пастаяннай камунікацыі. Вы ведаеце, што я накіроўваў і ўжо шэраг лістоў міністраў замежных спраў Украіны, Сібіга, і была рэакцыя на нашу інфармацыю о падрыхтоўцы да вайны, калі сапраўды велічэзная колькасць матэрыялу з'явілася ў украінскіх СМІ і запыты на інтэрв'ю, і нават сёння у меня будзе, можа, 4 інтэрв'ю украінскім СМІ. Вось, так што гэта таксама ўзаемадзеянне. То есть украінскі бок сур'ёзна ўспрымае нашу інфармацыю і таксама гатовы з намі супрацоўнічаць. І гэта, мне здаецца, добра. Вось зараз Лукашенко павінен адказаць. Ён на тэрыторыі Беларусі хто? Ён суб'ект ці не суб'ект? Украіна, пазней прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета Кабанчук яўна заяўляюць, што гэтыя ретранслятары знішчаны на тэрыторыі Беларусі. І Лукашенко маўчыць. Раней таксама ж прамаўчаў. Памятаеце, Зеленскі же калісьці казаў, да, што была тады адключаны, не сказалі якім метадам, яшчэ там пару месяцаў таму назад гэты ретранслятар. І зноў, значыць, Лукашенко не гаспадар на зямлі. Ён баіцца сказаць, ён не можа, ён не рэагуе. Вось гэта дзіўна. Будзем чакаць, як он на гэта адрэагуе. Дарэчы, украінскія эксперты ваенныя кажуць пра тое, што гэта упершыню за ўсю вось гісторыю незалежнай Украіны і тым больш вайны, якую зараз вядзе Украіна ўжо 12 гадоў, гэта першы ваенны ультыматум, які Украіна выставіла і які здзейсніла. Ну, это нешта значит. Это показывает силу. Я думаю, что Украина на сегодняшний день находится в вельмі доброй позиции. Хотя, конечно, сегодня давайте выкажем слово спачуваннем усім загінулым, якія в сувязі з гэтым жудаснай атакай менавіта по жылой інфраструктуре Киева і іншых украінскіх гарадоў. Уже шмат людзей загінула сёння ноччу, да, за дронавай, пазней ракетнай, балістычнай атакі. Спачуванне. Але ўсё ж таки Украіна прадэманстравала і дэманструе сілу, моц. Яна эфектыўна працуе па тэрыторыі Расіі. Яна прыходзіць са сваімі санкцыямі на тэрыторыю Расіі, знішае нафтавы комплекс, перапрацоўку нафтавую, таксама ваенную інфраструктуру, нават касмічную інфраструктуру. Да? Гэта ўсё дэманструе іх сілу. Лукашенко гэта разумее. Ён жа сам сказаў, мы як на далоні знаходзімся. Да? Конечно, калі, не дай Боже, мы б з вами, не вы, я думаю, не я, не наши гледачы не хацелі, каб вайна прыйшла на тэрыторыю Беларусь. Але калі, не дай Боже, Лукашенко ўсё ж таки пойдзе на умовы Пуціна і ўключыцца ў гарачую фазу вайны, то зразумела, што Украіна яшчэ больш эфектыўна можа спрацаваць па ваенных аб'ектах на тэрыторыі Беларусі. Але мы павінны рабіць усё, каб гэтага не дапусціць. І Украіна, я думаю, што пакуль гэта робіць эфектыўна, менавіта каб не дапусціць таго, каб гэта адбылося. Ну, Лукашенко дае заднюю. Дарэчы, памятаеце, ён, як мянялася яго рыторыка, ён яшчэ да пачатку паўнамаштабнага ўварвання казаў «Кіев за 3 дня». Пазней ён казаў, калі Захад будзе з намі ваяваць, мы да Ла-Манша дойдзем, там, танкамі дапаўзе, можа, за тыдзень. Да? Там такія стратэгічныя планы яшчэ былі ў савецкія часы, супраць НАТО ваяваць. Пазней ён сказаў, Расію нельзя победить. А уже апошняя, калі ён сустрэча была з ваеннымі, сказаў, мы все смертнікамі будзем. Мы будзем смертнікамі. Як мяняецца рыторыка? То есть ён ужо сваім вайсковым кажа, капайце сабе ямы. І ўжо хавайцеся, бо калі вайна, мы нічога не зможам. І ён крычаў, якая у нас суперсучасная армія. Нават і Сакрэта недавно там сказаў, вось, мы адкажам усім моцай нашай, там, якая у нас ёсць мілітарная ў Беларусі. Якая моц? Это не ў 10 разоў украінская армія перавышае беларуская армія, можа там, не знаю, 50. Это трэба, каб эксперты военные полічылі. Да? Нема там никакой моц, толькі щёкі надувает. Вожик Патрыёт пытаецца, ці
працягнулася праца з украінскімі партнёрамі, ну безумоўна працягнулася, спадар Павел ужо сказаў, і мы ведаем, што і да, скажем, вось этой сустрэчы Ціхановскай з Зеленскім была праца і у НАУ, і аб'яднанага пераходнага кабінета, і на ўзроўні там і генпракуратуры, і палітыкаў, Верховнай Рады, МЗС і гэтак далей. Але вось гэты ўзровень, які быў узяты гэтым візітам і сустрэчай з Зеленскім, ён будзе працягвацца ці не? Потому что кажуць тыя ж самыя украінскія эксперты, з якімі я размаўляў, што выглядае на тое пакуль што гэта была такая разовая акцыя. Ну, так, умоўна назовем. Але хочацца, каб яна працягнулася. Як вам бачыцца? Не зусім так. Ні разу в акцыі сістэмныя контакты ідуць, яны рабочыя контакты і ўзаемакарысныя. То есть не тое, што мы просім штось ад украінцаў, яны просяць, і мы перадаем тыя матэрыялы, якія яны прасілі. І кажу, і гэта такі ўжо даволі добры рабочы контакт, і пра тыя дамоўленасці, які мы дасягнулі, мы зараз, не скажу, можа, што пачынаем рэалізоўваць. Мы просто да іх падыходзім і уже апрацоўваем, як гэта рэалізаваць. Я спадзяюся, што это не была разовая акцыя. Я хотел бы верыць у тое, што Украіна прыняла стратэгічнае рашэнне, палітычнае рашэнне падтрымліваць дэмакратычны рух, дэмакратычныя змены ў Беларусі, бо гэта адпавядае нацыянальным інтарэсам Украіны. Лукашенко ніколі, як мне здаецца, у кіраўніцтва Украіны не будзе разглядацца як гарант бяспекі. Это той чалавек, які здрадзіў Украіне, украінскаму народу, які з пункту гледжання міжнароднага права з'яўляецца злачынцам. Ён зрабіў сітуацыю, што з тэрыторыі Беларусі было велічэзнае ўварванне, і фактычна ледзь Кіеў не быў акупаваны. Калі бы Лукашенко гэтага не зрабіў, украінцам было значна лягчэй абараняцца па лініі фронту галоўнага сутыкнення. Таму тут веры няма, і добра, калі палітычна Украіна свою палітычную вагу інвестуе ў падвышэнне нашай палітычнай вагі. Для нас гэта важна. Гэта рабілі увесь час еўрапейскія партнёры, і працягваюць рабіць, і калі да гэтага далучаецца Украіна выходзіць на рэгіянальнага лідара. І ад яе пазіцыі, я думаю, шмат што будзе залежыць у нашым рэгіёне, плюс яна можа ўплываць і на палітыку Еўрапейскага Саюзу ў адносінах да нас. Вернемся троху да пачатку нашай размовы, да вашых візітаў. Перад вось гэтым паездкам у Вільню вы былі ў Страсбургу, у парламенцкай асамблеі Савета Еўропы, і там сярод іншага прагучала такая тэза пра пашырэнне паўнамоцтваў дэлегацыі ДМ-сілаў у ПАРЭ. Што мелася на ўвазе? Ёсць мадальнасці, якія зацверджаны парламенцкай асамблеі Рады Еўропы па ўдзелу дэлегацыі членаў Коаліцыйнай рады дэмакратычных сіл Беларусі ў ПАРЭ. І гэтыя мадальнасці прадугледжваюць магчымасць удзелу ў пастаянных камітэтах. У пастаянных камітэтах, дзе мы можам выступаць, дзе можам разам з калегамі іншымі ўносіць папраўкі ў адпаведныя дакументы. Дарэчы, вось на гэтай сесіі я ўнёс папраўкі ў рэзалюцыю, звязаную з транснацыянальнымі злачынствамі, дзе нашы юрысты падрыхтавалі, мы акцэнтавалі важнасць выкарыстання міжнародных крымінальных інструментаў, значыцца міжнароднага крымінальнага суда, да пакарання тых, хто ажыццяўляе транснацыянальныя злачынствы. І гэтая папраўка, я быў сапраўды вельмі шчаслівы, ведаць, вось такі вось досвед парламентарны, нідзе яго немагчыма атрымаць. Аднагалосна была прынята. Нават дакладчык спачатку думаў дабавіць да гэтай папраўкі, а пазней адмовіўся, і аднагалосна было прагаласавана на прававым камітэце. Выступаў на палітычным камітэце, бо рыхтуецца зараз вялікі даклад па сітуацыі ў Беларусі, спадар Зінгерес, дакладчык, і пра сітуацыю. Гэта таксама магчымасць, каб наш голас чулі парламентарыі з 46 краін свету падчас гэтых сесій паседжанняў камітэтаў. Але у мадальнасцях прапісана, што мы маем права прымаць удзел у паседжаннях пастаянных камітэтаў толькі падчас сесіі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Але камітэты маюць паседжанне і не толькі падчас сесіі. І атрымліваецца такая нелагічная сітуацыя, што ў палове паседжання умоўна мы удзельнічаем, а ў другой палове мы не ўдзельнічаем, таму што яны не падчас сесіі. І мы паднялі гэты вопрос падчас сустрэчы з прэзідэнткай парламенцкай асамблеі Рады Еўропы спадарняй Байер, она аўстрыйская. Я яшчэ пазнаём з яе, калі яна была старшынёй камісіі па міжнародных справах парламента Аўстрыі. З Зінгерсам это абмяркоўвалі, новым генеральным рэпарцёрам па Беларусі шведскім, за ўсімі дэлегацыямі, бо мы павінны пралабаваць гэта ў іншых дэлегацыях. І атрымалі станоўчыя адказы, што гэтыя мадальнасці трэба мяняць. Каб мы не працавалі, ведаеце, напрыклад, прыязджаеш у Страсбург, і вось ужо лежыць праект рэзалюцыі.
А гэты проект апрацоўваўся на папярэднім паседжанні камітэта, калі мы не ўдзельнічалі. І нам трэба бегчы, як кажуць, высунуўшы язык, каб паспець штосьці туды ўнесці нейкія папраўкі. Ну, гэта такая палова мы можам працаваць, а ў палове мы не можам працаваць. Ну, я думаю, што это вырасце. Дарэчы, з Патром Зінгерасам мы ў Вільні сустракаліся. Это літоўскі дэпутат, ён дуаен, фактычна, парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, ён ужо там дзесяцігоддзямі знаходзіцца. Ён папрасіў, каб мы таксама сумесна падрыхтавалі такі ліст, і ён будзе лабаваць гэта. Выступаў на камітэце па культуры. Першы раз такі меў досвед у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Будзе спецыяльны даклад па сітуацыі, жудаснай сітуацыі з культурай у Беларусі, з рэпрэсіямі. Дакладчыцай будзе спадарня Памаска, гэта старшыня камісіі па Еўрапейскаму саюзу, Сейма, Польша, я ведаю. Ну, яна, правда, з'ехала ў Гданьск на форум рэгіянальны. Я ўжо застаўся, як кажуць, на гаспадарцы і выступаў як і намеснік кіраўніка аб'яднанага кабінета, і як кіраўнік, як член нашай дэлегацыі, з такой поўнай інфармацыяй, наколькі гэта ў 10 хвілін можна было ўкласціся, пра сітуацыю з культурай. І узгадваў усіх наших дзеячоў культуры, якія за кратамі, каб пачулі і пабачылі. І я хацеў бы тут падзякаваць. Глядзіце, як добра ідзе супрацоўніцтва. Пазваніў да спадара Будкіна, Рада культуры дала матэрыялы. Пен-цэнтр паглядзелі, колькі матэрыялаў, узялі іх матэрыялы. Да спадара Паўла Баркоўскага, гэта ж мой калега, які адказвае за пытанне адраджэння культуры. Яны далі матэрыял. У выніку мы атрымалі добрый даклад, перадалі зараз у парламенцкую асамблею Рады Еўропы і будзем працаваць над гэтай рэзалюцыяй. А рэзалюцыя павінна працаваць рэкамендацыі ўсім краінам, членам Рады Еўропы, як дапамагаць у тым ліку беларускай культуры на эміграцыі. Я думаю, для нас гэта важна. Да, гэта не такі працэс, што, знаеце, за адзін дзень вырашыцца. Ну не, ну так не працуюць парламенты, на жаль. Але гэта інвеставанне ў важную, мне здаецца, сферу. Пытанне яшчэ адно ад вожыка патрыёта. Апошняе памілаванне ўжо амаль не выклікала нейкай моцнай рэакцыі ў інфапрасторы. Ці можна сказаць, што зацягванне працэса прывяло да таго, што гэта стала руцінай для ўсіх? Ну і ввогуле, сам факт вось гэта афіцыйнага памілавання да нейкага дзяржаўнага свята, палітычна асуджаных, нешта сведчыць пра нешта ці не? Бо раней-то памілаванні былі, але такія афіцыйныя памілаванні да нейкіх святаў заўсёды абыходзілі палітычных. Што змянілася? Я думаю, что просто Лукашенко хочет показать, что он не спыняет эту коммуникацию с американским боком, и бо я так адчуваў, у меня был контакт не учарашний, а яшчэ раней з адным американским дипломатом, было такое адчуванне напружанасці, что стомленасці, да? Гэта дыпламат, які не ўдзельнічае ў перамовах, так скажем, гэта вонкавы дыпламат, але такое разуменне было, что ну сапраўды, колькі ж можна хадзіць за Лукашенком, хадзіць вось так по крыпіцах, так атрымліваць. Лукашенко, я думаю, тут хацеў прадэманстраваць, што ён не спыняецца, ён не адмаўляецца ад дыалога са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Чаму это выклікала і не выклікала рэакцыю вялікай? Ну, гэта, конечно, у людзей лепш пытацца. Ну, да ўсяго людзі прызвычайваюцца, на жаль, да? Але мы не павінны забываць пра тых, хто сядзіць у вязніцах. Мы, дарэчы, ще не ведаем з гэтых 28. Сапраўды яны сядзелі ў турмах, ці гэта была, напрыклад, хімія, да? У нас жа такой інфармацыі, на жаль, няма, і вось таксама было б важна даведацца. Конечно, ёсць яшчэ такія жудасныя справы, калі падзеленыя бацькі і дзеці. У нас ёсць некалькі вельмі складаных сітуацый, калі бацькі тут, а дзяцей заставілі там. Калі, напрыклад, маці ці бацька не бачылі у сувязі з тым, што яны былі палітычнымі зняволенымі сваіх дачок і сыноў, напрыклад, 4-5 гадоў. Пазней іх дэпартуюць на тэрыторыю суседніх краін, да, і дзяцей не аддаюць. Вось гэта просто жудасна. Я меў такую сустрэчу, некалькі такіх спраў, адну сустрэчу меў, то вытрымаць псіхалагічна это вельмі цяжка, калі ты глядзіш у вочы гэтай матулі ці бацьку, таксама была і з бацькам такая сітуацыя адным, і вось ім трэба дапамагаць. Таму давайте не забывацца, што гэта і вызваленне палітзняволеных, і вось і нават вызваленне дзяцей, калі хочаце. Вызвалення, бо яны на тэрыторыі Беларусі не сядзяць у турмах, але яны фактычна за кратамі. Яны абмежаваны размаўляць, сустракацца, побачыць сваіх маці і бацьку. Спадар Павел, не магу ўсё ж таки абысці бокам гэтую паездку па візіт Лукашэнкі ў Кітай. Што як вы ацэньваеце? Вы досыць крытычна паставіліся, і ўвогуле гэта ўсё ж таки была нейкая, ну я не знаю, дзелавая, афіцыйная, там ці якая паездка, ці это была просто паездка бацькі да сына на выпускны?
Гэта была поездка бацькі Лукашэнкі, да, не хочу его бацькам называть, на выпускны Мікалая, адназначна. А под гэты выпускны ўжо, конечно, ему трэба абгрунтаваць дзяржаўны статус візіта, что там рабочий візит, ці там каб афіцыйны нейкі быў візит. І яны, конечно, под гэта пачалі прасіць сустрэчу з кіраўніком Кітайскай Народнай Рэспублікі Сі. В прынцыпе, лагічна, ён же не хацеў бы, каб пазней мы з вами тут дыскутавалі. Глядзіце, Лукашенко прыехаў на выпускной да сына, і ніхто яго не прыняў. Але і он дыпламатам была пастаўлена задача забяспечыць сустрэчу Сі. І яна якраз такі супала з вельмі важным момантам, калі Путін сустракаўся з Лукашенко, а перад гэтым быў ультыматум Зеленскаму. Таму Лукашенко тут скарыстаў дзеля таго, каб атрымаць у тым ліку заяву з боку Сі аб тым, што Кітай выступае за суверэнітэт і незалежнасць Беларусі. Узнікае пытанне, які гарантыі можа Кітай даць у гэтым кантэксце Лукашенку, ці, можа лепш сказаць, нашай краіне. Яны умоўныя, таму што гэта палітычныя дэкларацыі. Я не думаю, што Кітай будзе ціснуць на Пуціна, каб Пуцін менш ціснуў на Лукашенку. Не будзе ён гэта ўмешвацца, а Пуцін, нават калі такая размова адбудзецца з кіраўніцтвам Крамля і Пекін будзе размаўляць з кіраўніцтвам Крамля, я не думаю, што он на гэта будзе рэагаваць. Не будзе. Ён лічыць, што гэта яго тэрыторыя ўплыва, і ён тут галоўны, і ён не будзе аддаваць кітайцам права тут кантраляваць палітычна Беларусь. Але з пункту гледжання інтарэсаў Лукашэнкі, конечно, ён хоча стаяць на двух нагах. Вось ён спрабуе гэту другую нагу паставіць. З пункту гледжання то, што Кітай выступае за нашу незалежнасць, ну, в прынцыпе, гэта таксама добра. Але паглядзіце, як па шчылчок по носу зрабілі кітайцы Лукашэнку. Хто яго сустракаў у аэрапорце? Міністр адукацыі. Вось вам пацверджанне, што ён ехаў не з візітам да Сі. Сімейны там візіт Снапкоў, да, Мікалай Снапкоў казаў. Сімейны, он же там любіць гэту мінулы раз таксама так называлі. Там абед з дачкой, з жонкай старшыні Кітая і Лукашенка са сваім колі, да. Таму яны далі вельмі моцны, канкрэтны адказ нам на гэтае пытанне. Сустракаў міністр адукацыі, ехаў Лукашенко на выпускной, ехаў за дзяржаўныя сродкі. Калі ляцеў самалёт, пералёт да Кітая каштуе вялікіх грошай. Летела ахова, летели суправаджаючыя асобы, гэта гатэлі, гэта бюджэтныя грошы, якія зарабілі беларусы і беларускі. У любой краіне пасля такога палітык павінен вярнуць гэтыя грошы ў дзяржаўны бюджэт. Другое, ставіцца пытанне аб магчымасці займання пасады гэтым палітыкам. Ну, калі там гэта ўрадовец нейкі, яго адназначна ў адстаўку накіруюць, а ўрад можа нават высці адстаўку. Тут ставілася бы, калі б у нас былі дэмакратычныя працэдуры, пытанне аб імпічменце. Выкарыстанне службовага становішча у прыватна-сямейных інтарэсах сям'і Лукашэнкі. Паехаць на выпускной, я думаю, кожны з бацькоў бы хацеў, у каго тоже зараз слухае, калі вашы дзеці вучацца ў нейкіх краінах, добра, каб вам далі дзяржаўны самалёт, каб вам далі ахову, каб вам гатэлі зарэзервавалі, вазілі вас, паілі, кармілі, і вы бы злёталі да свайго дачкі альбо сына на выпускны. Вось так мы пабачылі з вами, як Лукашенко. Ну, гэта ж не першы раз. Ну, давайте так. У Лукашэнкі 20 рэзідэнцый. 20 рэзідэнцый. Это ж колькі трэба ахоўнікаў, а прыбраць гэта ўсё. Колькі гэтага метража. А газоны, да, садоўнікаў. У яго 25 аўтамабіляў у парку. 25. Гэта ўсе аўтамабілі трэба абслугоўваць, тэхнічны агляд рабіць. Да? То есть гэты чалавек, які проста разглядае нашу краіну як уласны гаманец. Ён просто сядзіць на грошах народа і лічыць, што ён мае права распараджацца як хоча. Ну да, гэта так стварылася за 32 года яго панавання. Але мы павінны людзям об гэта гаварыць. Я паглядзеў па соцсетках, калі я даў гэтыя каментары, у меня там сотні тысяч праглядаў. І гэта вельмі важна, каб беларусы чулі, што чалавек просто варуе, да, крадзе гэтыя грошы з дзяржаўнага бюджэта. І нават не сароміцца. Ну, хаця які там сорам. Чалавек же злачынец, у прынцыпе. Што ім там сорамна, сумленне ў яго ёсць. Следам візіту Інданезію. Вот як вы з пазіцыі дыпламата ацэньваеце ўсё ж такі карысны, некарысны гэты візіт? Распавяду. Я думаю, што там увогуле прайшлося ломка по гэтаму візіту. Паглядзіце, Пуцін яго не прымаў, там дзень-два. З улікам гэта пайшло змяшчэнне візіта ў Кітай. Магчыма, можа, першае павінна было быць выпускны, или там наадварот, да, раней Сі, пазней выпускны, а пазней ён павінен быў быць у Інданезіі на форуме дзелавым.
Ведь праходзіў беларуска-інданезійскі форум і планавалася, што Лукашенко адкрые гэты форум, але ён на яго не трапіў. Атрымалася, што ўрадавая дэлегацыя, там жа быў і Рыжынкоў, там віцэ-прэм'ер, там іншыя, да, яны прыехалі на яго раней там за 1,5-2 дні. І фактычна ўсе перамовы эканамічныя прайшлі без Лукашэнкі. То есть, а планавалася, што гэта будзе пашыраным складзе дэлегацыі і адкрыццё Лукашэнкі гэтага форума. Так што тут Пуцін яму карты спутаў. Гэта напэўна. Што тычыцца Інданезіі? Падпісалі на там шмат мемарандум пра культуру, ахову здароўя. Мне заўсёды вось пытанне, калі мы падпісваюць такія дакументы па культуры, ну, як яны там будуць супрацоўнічаць, але ну, культура, як кажуць, заўсёды добра. Галоўны інтарэс Лукашэнкі зноў жа такі сямейны бізнес. Некалькі месяцаў таму назад Дмітрый Лукашенко знаходзіўся ў Інданезіі. У той момант, калі мы з вами наглядалі, што Лукашенко сидзеў у Амане. І сидзеў на Амане з кім? З Віктарам і з Мікалаем Лукашенко. І там не было ўрадавай дэлегацыі. А нам прэс-служба яго расказвала байкі, казки про тое, што Лукашенко вырашае дзяржаўныя інтарэсы ў Амане. Як ты можаш вырашаць дзяржаўныя інтарэсы ў Амане, калі з табой няма ні аднаго члена ўрада? Дмітрий Лукашенко ў гэтай жа дні знаходзіўся ў Інданезіі. А чаму ён там знаходзіўся? Бо Дмітрий Лукашенко кантралюе продаж белазаў. Ён кантралюе продаж белазаў на расійскім рынку і на казахстанскім рынку. Памятаеце, было расследаванне, я не памятаю, здаецца, БРЦ рабіў, да? Колькі зарабляе сям'я Лукашэнкі на продажы белазаў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Ну, про белазы Белпол рабіў 3 фільмы. Да? Ну, Белпол, да, добра. Дзякуй, Белпол. Зараз яны стваралі там фірму ўжо пад сваю сям'ю, і белазы, якія пастаўляліся ў Інданезію, гэта была галоўная артыкул экспорта беларускіх тавараў у Інданезію на працягу 10годдзяў. І зараз яны хочуць гэта пашырыць, і будзе сядзець там зноў дачка, фірма сям'і Лукашэнкі, якая будзе забіраць асноўны прыбытак, а ўжо капеечка будзе вяртацца на белаз. Вось і ўсё, ён стварае там сабе бізнес-схему, плюс вайсково-прамысловы комплекс. Я ведаю, я размаўляў з аўстралійскімі дыпламатамі, яны вельмі занепакоены тым, што Інданезія актыўна супрацоўнічае з Беларусю ў галіне вайсково-прамысловага комплекса, потому что там ёсць как бы такая рызыкі для рэгіянальнай бяспекі, у тым ліку для дэмакратычнай краіны Аўстралія. Але паглядзіце, што адбываецца ўвогуле, вось я, можа, хтосьці глядзеў ці не глядзеў маё відэо, адбываецца на расійскім рынку зараз. Зараз на расійскім рынку вельмі цікавы кантэкст кітайска-расійскі паўстае. Ствараюцца фірмы-дублёры. Дублёры, якія з беларускіх прадпрыемстваў прамысловых, якія ствараюць кітайцы разам з рускімі. У 3 абласцях Расійскай Федэрацыі, не занатаваў, зараз не буду, каб не схлусіць, ствараецца вытворчасць трактароў. Гэта азначае, што кітайцы і рускія хутка будуць выцісняць беларускія трактары з расійскага рынка. Яны і так выцісняюць. Зараз ідзе канкурэнцыя якая? Кітайцы заходзяць на расійскі рынок, яны больш танныя, яны больш якасныя, і беларускія прамысловыя тавары памяншаецца іх продаж. Ну, калі там будзе створана лакалізацыя гэтай вытворчасці, а рускія выставілі па імпартазамяшчэнню пытанне лакалізацыі. Гэта значыць, што нейкі там процент, 50% камплектуючых павінна быць зроблена на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Все, яны выкінуць мінскі трактарны завод. Далей глядзім. Што робіць КамАЗ? КамАЗ ужо практычна асвоіў лінейку крупнагабарытных самасвалаў. Гэта значыць, КамАЗ выціскае белаз. Далей строіцца, будуецца кітайцамі разам з рускімі вытворчасць крупна і суперкрупнагабарытных шын. Гэта значыцца белшына. Беларуская нацыянальная гэта карпорацыя, як яна, біятэхналагічная карпорацыя. Памятаеце, недавно нараду Лукашенко склікаў, што там грошы змарнавалі, мільёны выкінулі, там же прэзідэнт Кыргызстана збеглы за гэтым быў. Зараз ствараецца кітайцамі вытворчасць глыбокай перапрацоўкі зерня на тэрыторыі Беларусі біятэхналогій. Значыць, беларуская этой БНБК рабіць там няма чаго будзе. І гэта я толькі некалькі прыкладаў. Разумееце, што з Белджы атрымалася? Белджы, якая для іх расійскі рынок, это адзін з галоўных рынкаў. Зараз з улікам з этих нарматываў па лакалізацыі тых машын, якія могуць купляцца па імпартазамяшчэнню Расійскай Федэрацыі, Белджы ж не займаецца зборкай на тэрыторыі Расіі. Значыцца, яны ўвялі новыя нарматывы для таксі. І па гэтых нарматывах Белджы не праходзіць. І іх выкінулі з рынка таксі. А уявляеце такое, што такое рынок таксі Расійскай Федэрацыі? Это ж агромісты рынок. Таксама выкідваюць. Так што тут праблемы з тым, што все дзяржаўныя прадпрыемствы працуюць па 100% прадаплаце. Калісьці пасадзілі дырэктара Белшыны, што ён прадаваў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі тавары без 100% прадаплаты. Зараз усе баяцца, каб не сесці ў турму, а это не эластычнасць. Няма эластычнасці ў продажы. А кітайцы могуць пракрэдытаваць. А беларускія прадпрыемствы не могуць пракрэдытаваць. Так што, і вось глядзіце, нібы Лукашенко сябруе з Кітаем.
але Кітай больш сябруе з рускімі. Нібы Лукашенко сябруе з Крамлём, але Расія больш сябруе з Кітаем. Вось твоя стратегія. Глобальны, як он сказал, глобальны палітык. Коля Снапков, это віце-прэм'ер. Сябравалі калісьці, да? Миколай, ну что, сур'ёзна, глобальный палітык? Паглядзі, ты ж адказваеш за эканоміку ў краіне. Першы віце-прэм'ер Урада Беларусі. Што у вас адбываецца на расійскім рынке? Пройдзе 5 гадоў, і это все можа, калапсам, прыйсці да калапсу. То бок гаварыць пра тое, што мы там за суверэнітэт, за непарушнасць межаў, але калі ўзнікаюць там пэўныя пытанні, то гэта гарантыя і для Лукашэнкі, што там заступіцца Сі там за яго перад кімсьці там ці нейкім чынам гарантуе недатыкальнасць, няма такіх гарантый. Конечно, будзе глыбокая заклапочанасць, вялікая заклапочанасць, але я думаю, мы яшчэ не павінны забываць, што Лукашенко разыгрывае зараз Мінск-3. Я паўтараюся да гэтай тэме. 3 дні таму назад Зарубіну дае Пуцін інтэрв'ю. Што он кажа? Ён кажа, што мы ўдзячны Александру Григорьевичу, который прадставіў нам тэрыторыю ў 2022 годзе Мінск, да, памыліўся, не Мінска, там у Гомельскай вобласці было, у Белэжскай. Да. Мы ўдзячны за тое, што раней перамовы шлі ў Мінску. Значыць, ён фактычна дае сігнал, што Лукашенко атрымаў яго згоду дабівацца Мінск-3. Чаму паехаў Лукашенко да Пекіна? Не хоча ўцягнуць у Мінск-3 Сі. Мы ведаем пазіцыю прэзідэнта Украіны, які сказаў, не будзе перамоў ні ў Расіі, ні на тэрыторыі Беларусі. Я перакананы, што Лукашенко ўжо камунікуе з амерыканцамі, каб прыцягнуць амерыканцаў у Мінск. Пытанне, калі гэта адбудзецца, да, зможа Украіна гэта заблакаваць? Один вариант. А калі не зможа? І што, мы уяўляем сабе, прыязджаюць яшчэ еўрапейскія лідары да Лукашенко, Сі, Трамп, усе збіраюцца, а у нас у турмах палізняволены? У нас у Беларусі няма ніводнага незалежнага СМІ? Еўрарада не можа там працаваць? Вось і тут мы павінны быць праактыўнымі і казаць, мы супраць, але калі гэта не мінаваць, вось тут мы павінны выстаўляць умовы. І зараз наша камунікацыя палітычных сілаў павінна быць праактыўная з усімі партнёрамі. З кітайцамі можа не атрымаецца, да, але з амерыканцамі, еўрапейцамі, з Украінай, напэўна. Будзем спадзявацца, што сапраўды гэта дапаможа, такая праактыўная пазіцыя. Шмат было пытанняў, не ўсе, дарэчы, змаглі не тое што задаць, але нават прачытаць вельмі шмат. Шаўроў задаваў вельмі шмат пытанняў, звязаных з эканомікай. Я папрашу спадара Шаўрова, будзе сёння у нас Аліса Рыжыченка, эканамічны блок пытанняў, можна перанакіраваць туды. А са спадаром Паўлам я развітваюся на сёння. Жадаю ўсім подписаться на социальные сетки и YouTube канал Павла Латушки, потому что вельмі шмат информации, вельмі шмат анализу ён робіць. Не все мы можем закрануть тут у наших эфирах, наших сустрэчах, тому подписывайтесь на его YouTube канал. Ну, але не забывайте про наш, каб не пропустить Павла у нас у студии. Націскайце на званочак, ставьте падабайкі і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй вялікі.